Добрый вечер. Распачынаем навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. І сёння ў аб'ектыве. «114-й день протесту. Сердце кровью обливается. И так нельзя за власть держаться, унижать народ, убивать его. Затрыманні на марше пенсионеров. Что вы делаете? Заробкі падаюць. Ён будзе вымушаны друкаваць грошы, гэта зноў давядзе да дэвальвацыі інфляцыі. Колькі ж будзем зарабляць у новым годзе? Очень тяжелый год, но то ли еще будет. Бесперабойны інтэрнэт. Злучаныя Штаты могуць дапамагчы беларускім медыям і грамадзянскай супольнасці ў забеспячэнні інтэрнэту. Таму што інтэрнэт нестабільны, мы назіраем цэнзуру з боку дзяржавы. Беларусы самыя маюць клапаціцца пра сваю кібербяспеку. Пратэставы марш мудрасці адбыўся, але сілавікі не далі яму прайсці паўнавартасна. Перакрывалі дарогі, атачалі пенсіянераў і заціскалі ў кальцо. Затрымалі прынамсі 9 чалавек. Падрабязнасці ў Ігора Станкевіча. Чарговы 9-й марш мудрасці сабраў сёння некалькі сотняў чалавек. Людзей не застрашылі спробы жорстка разагнаць учарашні гэтак званы марш суседзяў. Просто ужас возмущает, как детей наших убивают. Как можно жить, когда наших детей убивают? Это же просто... Я только из-за этого иду, что нельзя терпеть этого унижения, этого насилия. Сердце кровью обливается. И так нельзя за власть держаться, унижать народ, убивать его. Человек ведет себя настолько неадекватно, настолько жестоко. Мне кажется, немцы так не поступали, как сейчас поступают с нашими людьми. Мне 80 лет. Но я вижу, что живу в стране, в которой нет парламента, нет суда, нет справедливости вообще. Полное беззаконие. Я в 7-м поколении минчанка. И вот это быдло мне будет стоять и говорить о том, что и где ходить, и как ходить, так не будет. Пенсіянеры традыцыйна вырушылі ад чырвонага касцёлу на праспект Незалежнасці, але неўзабаве сутыкнуліся з сілавікамі. Потым калона збочыла праз вуліцу Валадарскага на Раманаўскую слабаду ў бок станцыі метро Фрунзенская. Удзельнікі акцыі спявалі песню «Ідзе вайна народная». На меркаванні пратэстоўцаў беларусам ізноў даводзіцца змагацца з фашызмам. Падчас пераследу на аднаго з сілавікоў наехаў аўтобус. Мужчына паваліўся, аднак хутка ўскочыў і пабег далей. Ці зафіксуюць дарожнае здарэнне, невядома. Супраць удзельнікаў мірнага пратэсту сілавікі ўжылі спецсродкі. Другая частка удзельнікаў мірнай акцыі дайшла да будынку КДБ, дзе пачала вадзіць карагоды. Іх таксама выціснулі сілавікі. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» у часе маршу мудрасці ў Менску затрымалі больш за 10 асобаў. Маршу куды меншага маштабу прайшлі таксама ў Віцебску, Горадні, Берасці ды іншых гарадах. Ігор Станкевіч, Белсад. Імкліва змяншаюцца рэальныя заробкі. З афіцыйнай статыстыкі вынікае, што ў кастрычніку беларусы атрымалі на рукі менш, чым нават 10 гадоў таму. У наступным годзе будзе яшчэ горш. Лічбы, факты і прагнозы экспертаў у сюжэце Юліі Цяльпук. Праз месяц сядаць за святочны стол і падводзіць вынікі года. Матэрыяльны бок сёлета не наймацнейшы. Паводле статыстыкі, летась у кастрычніку налічаны заробак быў на $50 вышэйшы, чымся ў кастрычніку сёлета. Если сравнивать с прошлым годом, да, до процентов 30 упал. Частное лицо. Работаем на Европу. У нас все нормально в этом плане. Зменшился. Здесь, наверное, на 20%. Я вынуждена была уволиться с работы. Освещать, наверное, не хочу, по какой причине, но я думаю, многим известно, по какой причине. Он же у руля, и систему это создал.
чтобы я нищий был. Потому что было когда-то время, когда я в модных магазинах одевался. Да крызісу 10гадовай даўніны, калі ўзяць тагачасную пакупніцкую здольнасць, людзі зараблялі больш. І валавы ўнутраны прадукт, нават планавы, павялічваўся. Сёлета да спаду, які пачаўся ў Беларусі ў 2019 годзе, далучыўся выкліканы новую хваробаю, а потым і грамадска-палітычны. Яшчэ на $1 мільярд павялічыўся дзяржаўны доўг краіны. Да канца года Беларусь мае аддаць па замежных крэдытах больш за $2 мільярды. Нашым банкам больш за 3 мільярды і больш за 11 нашим прадпрыемствам. Это ключевой риск для всей экономики страны. Невозможность погасить или рефинансировать госдолг предприятий, реального сектора экономики, в котором работает большое количество людей. Это может привести, по сути дела, к дефолту банковской системы Республики Беларусь. Галоўны паказнік эканамічнага росту валавы ўнутраны прадукт сёлета ніяк не выканаць, кажа кіраўнік цэнтру Мізіса Ярослав Романчук. На працягу года буйныя прадпрыемствы працавалі на склады. І такіх грошай вось знешняй дэбіторскай запазычанасці недзе там на 12 мільярдаў. Вось, і гэта вельмі вялікая сума велізарная, якая сведчыць пра тое, што де-факта вось эканоміка ў значна глыбейшым крызісе, чым сведчаць нават гэтыя паказчыкі. Так што памяншэнне заробкаў на 20-25% рэальных в наступным годзе гэта яшчэ вельмі аптымістычны сцэнар. Паводле эканаміста Лукашенка стварыў сістэму, згодна з якой улада і набліжаныя да яе асобы зарабляюць на падаткаплатніках незалежна ад таго, расце эканоміка ці падае. Праблема, што сур'ёзныя падаткаплатнікі масава ўцякаюць з краіны. Ужо не менш за 3% у ВУП Беларусь страціла праз пераезд кампаніяў IT, прадпрымальніцкага сектару, навукі, адукацыі і медыцыны. Попали в ловушку бедности, из которой без качественного человеческого капитала, без людей, которые знают, как работать в бизнесе, мы из нее не выйдем. И это приведет только, если не проводить реформы, если не идти на компромиссы, я бы так сказал, то у нас ждет очень тяжелые времена. Проблема уже процьма. Сегодняшние словы Александра Лукашенки. Такого, наверное, вы не помните года, как этот 20-й год, високосный, очень тяжелый год, но то ли еще будет. Уладзе, якая закрыла для краіны плынь інвестыцыяў і крэдытаў з захаду, застаецца разлічваць толькі на рэфінансаванне старых крэдытаў і атрыманне новых з Расіі. Коштам незалежнасці, падазрае Ярослав Романчук і малюе змрочны прагноз. Зноў гэта можа здарыцца там на пачатку наступнага года, і ён будзе вымушаны ўключыць грашовы друкаркі, друкаваць грошы, гэта зноў давядзе да дэвальвацыі інфляцыі, і зноў тады людзі будуць уцякаць з беларускага рубля, а потым яму запрапануюць там выйсці, напрыклад, праз тое, каб падпісаць гэту 31 мапу. Пра гатовасць вярнуцца да будавання саюзнай дзяржавы Лукашенка напярэдадні ўжо ўзгадваў падчас сустрэчы з кіраўніком МЗС Расіі. Юлія Тельпук, Белсат. 313 чалавек у чаканні судоў застаюцца за кратамі пасля ўчорашняга пратэсту, паведамляе МУС. Супраць людзей, якія выйшлі ў свае двары, сілавікі прымянялі спецсродкі, газ і кулі. Праваабаронцы і медыкі паведамляюць, што сярод затрыманых ёсць моцна пацярпелыя. Гэтак у вайсковы шпіталь трапіў 29гадовы праграміст, у якога дыягнаставалі агнястрэльнае кулявое раненне грудзей, удары, гематомы. Вынікі ўчорашняга маршу ў Хрысціны Чарняўскай. Учора менчукі выйшлі на марш суседзяў і шматлікімі калонамі прайшліся праз раёны. Сёння ж сваякі ды блізкія ад раніцы дзяжураць пад сталічнымі судамі. Святлана чакае працэсу над сястрою Марынаю, якую затрымалі ля гандлёвага цэнтру Рыга. Около 7 вечера по каким-то спискам, тоже в телеграм-каналах каких-то увидели то, что вроде как задержали, поехали к РУВД. Вот. И потом уже, стало известно то, что ее точно задержали, и ночью ее перевезли на Крестина. Сейчас она находится на Крестина. Сына Ірыны Назарыя схапілі там жа. Да вечара жанчына шукала яго ў спісах управлення ўнутраных справаў Савецкага раёну. І толькі о 9 гадзіне даведалася, што яго павязуць на Крестина. Нас не подпускали даже к РУВД. Вот, там стояла охрана и сказали, что ничего не передадут. Ну, в общем-то, очень культурно с нами разговаривали. Все, в этом плане все нормально, но
не передали. Трэці раз затрымалі неўролага Руслана Бадамшына. Адбылося гэта ў мікрараёне Уруча, калі сілавікі не далі аб'яднацца дзвюм калонам суседзяў. У спісах затрыманых апынуўся вядомы эканаміст і сябра координацыйнай рады Зміцер Крук, якога сёння пакаралі 15-дзённым арыштам. Мы сейчас находимся в тех ситуациях, когда мы не знаем всех подробностей. Есть, естественно, и в СМИ предположительное задержание Дмитрия. Если судить по ним, оно не было жестким, но, наверное, будем уже после того, как Дмитрий выйдет, либо через адвоката понимать, насколько это было жестко, либо как-то по-другому. Вот. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе, што ўчора затрымалі 424 асобы. Вядома пра 15 пацярпелых з траўмамі рознай ступені. 12 з іх спатрэбілася шпіталізацыя. У тым ліку маладому чалавеку з раненнем грудзіны гумоваю кулею. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў за кратамі да судоў засталіся 313 чалавек. Есть магчымасць людей отпускать до суда, это не з'яўляецца неким порушением. И, конечно, великая проблема ў тым, что працягваюць збіваць людей при затрыманні. Мы бачым шмат паведамленняў, відэа, фота, як гэта адбываецца. На жаль, няма ніякай рэакцыі ад органаў, ні прокуратуры, ні следчага камітэта, ніхто не ўзбуджае справы, не праводзіць праверкі. Это цалкам ненармальна і непрымальна. Да? Калі вы чалавека затрымліваеце, за любое злачынства яго нельга збіваць. Праваабаронцы паведамляюць пра болей як 27 тысячаў затрыманых за ўвесь час мірнага пратэсту. Толькі за апошні месяц на нядзельных маршах затрымалі амаль 3,5 тысячы чалавек. Христина Чарняўская, Белсад. Да 6 гадоў пазбаўлення волі пагражае Александру Кірыленку, які абараняў жанчыну ад міліцыянта. Крымінальную справу пачалі разглядаць у судзе Кастрычніцкага раёну Віцебску. Што праўда, суддзя нечакана змяніўся. Судья Будревич Сергей должен был рассматривать данное дело, но в зал судебного заседания зашла судья Инна Гробовская и приступила к рассмотрению дела. Председатель районного суда Елена Попкова пояснила, что утром только сегодня позвонил судья и сказал, что заболел, и с уголовным делом до начала рассмотрения его в процессе судья смогла ознакомиться за 1 час. Поэтому какой будет приговор, я думаю, что перепишут со старого. Падставай для крымінальнай справы стаўся інцыдэнт падчас акцыі пратэсту ў Віцебску 6 верасня. Працаўнік міліцыі замахнуўся дручком на пажылую жанчыну, якая сарвала з яго маску. Александр Кірыленка, каб абараніць жанчыну, адштурхнуў рукой міліцыянта. У той жа момант яго жорстка затрымалі. Віну Александр Кірыленка прызнаў часткова. Цяпер ён утрымліваецца пад вартай у віцебскім СІЗА. Калі трапіў за краты, выйсці адтуль не так і лёгка. Гэтак Пінчука Паўла Шпакоўскага асудзілі на 12 дзён за тое, што ішоў па горадзе з бел-чырвона-белым сцягам. У зняволенні Павел атрымаў яшчэ адзін прысуд за заклік да мітынгу ў тэлеграм-чаце. Мне оставалось пару дней до выхода домой. Мне принесли еще один протокол за комментарий в чате. Содержание было такое. Выходим на улицу и гуляем. В итоге мне пришлось сидеть 22 дня на ИВС города Пинска. Считаю суд негуманным к этому всему и считаю наказание несправедливым. Условия содержания, ну это так сказать, свинарники. Потому что это не условия содержания, там, кошмар просто. Там 4 человека ходят в одно ведро с крышкой, там оно, как они называют, это биотуалет. Туда ложат хлорку, там оно как бы вроде бы запахов нету, но тем не менее тут же стол, тут же туалет, тут же закуренные, прокуренные стены. Такие себе условия. Вот. Еще что больше всего удивляло, что такие мелочные какие-то вещи, как вот у политических, как они говорят, заключенных, политически оказался заключенный, забирают матрас. То есть в 6 утра подъем, и в 6 утра забирают матрас, и сидишь целый день на деревянных нарах. Александр Невер правёў за кратамі 15 сотняў за тое, што паклаў кветкі ў памяць загінулага Романа Бандарэнкі каля помніку партызанам Палесся ў Пінску. Затрымалі Александра для высвятлення асобы, але ў выніку абвінавацілі ва ўдзеле ў недазволенай акцыі.
Чарговыя затрыманні незалежных журналістаў. Падчас нядзельнага маршу суседзяў у Менску і Берасці затрымалі 4 працаўнікоў недзяржаўных медыяў. Цяпер за кратамі застаюцца 9 журналістаў. 3 з іх паводле крымінальных справаў. Але ёсць і добрыя навіны. Падрабязней Галіна Бакунчык. Праз 15 сотняў арышту сябры ды калегі сустракалі журналістаў радыё «Свабода», затрыманых у Менску 15 лістапада за асвятленне маршу смелых. Мне пришили удел 23-34, удел у массовом мероприемстве. Сведка Иванов Иван Иванович сведчыў аб тым, што я в абедзвюх руках трымаў транспаранты, сцягі, іншую сімволіку. Нас завели 30 человек внутрь автозака, поставили на колени, головой сказали упереться в сиденье. После этого зашел один из сотрудников ОМОНа, сказал, что первый, кто дернется в сторону сотрудника милиции, выйдет отсюда вперед ногами. Вызваленае месцы занялі новыя калегі па цэху. Гэтак за працу на нядзельным маршы суседзяў 15-дзённым арыштам пакаралі журналістку «Новага часу» Яну Трусілу. У зняволенні застаецца фрылансерка Інна Дабратвор. Берасцейскіх журналістаў парталу «Тутбай» і брэсцкай газеты Станіслава Крушунова і Максіма Хлябца вызвалілі пасля складання пратаколу. Цяперашняе затрыманне ў Хлябца трэцяе. Мы былі з бэйджыкамі, з акрэдытацыяй, з усімі дакументамі, нават у камізэльках прэсы, але нам далі па 15 сутак з фотографам іншым Романом Шмелём за тое, што мы быццам вялі калону ў Берасці, і мы цэлі сваіх 15 сутак мы адсядзелі. Што будзе цяпер, я не ведаю, што будзе пасля гэтага пратакола апытання. Брэсцкая газета адзіна ў абласным цэнтры друкавана незалежнае выданне, якое на ўласную ініцыятыву ахвяруе падпіску беларускім палітвязням. Сёння рэдакцыя атрымала паведамленне з мясцовай друкарні аб скасаванні з пачатку новага года дамовы на друк. До этого такой ситуации у нас не возникало. За 18 лет по финансовому направлению тут вообще к нам никаких претензий быть не может. Поэтому это письмо и это решение с какими-то, то есть экономической основы под вот этим решением не заключать с Брестской газетой договор на следующий год абсолютно никаких я не вижу. Са жніўня ў Беларусі спыніўся выпуск газеты Слонімскай. Перасталі друкаваць «Народную волю», «Свободные новости» и «Комсомольскую правду». Сёння за кратамі застаюцца 9 незалежных журналістаў, 3 паводле крымінальнай справы. Журналістка парталу «Тутбай» Кацярына Барысевіч за расследаванне забойства Романа Бондаренкі, журналісткі «Белсату» Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова за рэпартаж аб разгроме мемарыялу памяці Романа. Усім траім пагражае да 3 гадоў зняволення. Гэтыя ды іншыя факты пераследу намаганне ўладаў зачысціць незалежную інфармацыйную прастору, заяўляюць у Беларускай асацыяцыі журналістаў. Выхад на вуліцу цяпер журналіста, калі ён асабліва абазначаны, гэта вельмі верагоднае затрыманне. Канешне, медыапрастора Беларусі яна церпіць праз гэта. З другога боку, медыа абапіраюцца на карыстальніцкі контент, ён з'яўляецца даволі аператыўна. Все дні вулічных пратэстаў мы бачым, што людзі са сваіх балконаў, з вуліц, са сваіх вокнаў дасылаюць інфармацыю. Таму Конечно, есть минусы, конечно, есть пагроза медыапрасторы, але недзяржаўныя выданні працягваюць сваю прафесійную працу. Падчас і пасля прэзідэнцкіх выбараў Беларуская асацыяцыя журналістаў зафіксавала каля 400 выпадкаў парушэння правоў журналістаў. Перадусім, затрыманні, арышты ды штрафы. Галіна Бакунчык, Белсат. 16-й дзень за кратамі ідзе ў корэспандэнтак Белсату Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. За стрым з пратэсту на іх завялі крымінальныя справы. Пад вартай у следчым ізалятары на вуліцы Валадарскага утрымліваюць журналістку Тутбай Кацярыну Барысевіч і абвінавачваюць у выдаванні лекарскай таямніцы датычнай стану забітага Романа Бондаренкі. Падтрымаць журналістак можа кожны з нас. Знакам салідарнасці могуць быць вашыя лісты. Адрасы вы бачыце цяпер на экране. Прынамсі, яшчэ 2 месяцы журналісткі правядуць за кратамі, у тым ліку навагоднія і калядныя дні. Спадзевы беларусаў на бесперабойны інтэрнэт і ахову звестак могуць здзейсніцца. У Злучаных Штатах прымаюць акт аб дэмакратыі. Ён прадугледжвае падтрыманне Беларусі ў пытаннях кібербяспекі. Што гэта азначае на практыцы, высвятляла Надзея Бельская.
Акт аб дэмакратыі прадугледжвае шэраг санкцыяў супраць беларускіх уладаў, але пры гэтым дакумент павінен падтрымаць беларусаў ва ўзмацненні кібербяспекі. Гаворка ідзе аб бесперабойным інтэрнэце. Акт ужо прынялі ў ніжняй палаце парламенту ЗША. Наступны крок – верхняя, потым подпіс прэзідэнта Злучаных Штатаў. Да 20 студзеня гэта Дональд Трамп. Потым у паўнамоцтвы ўступіць Джоу Байден. На інаўгурацыю запрасілі Святлану Ціхановскую. Калі візіт адбудзецца, акт аб дэмакратыі, напэўна, таксама стане тэмай для абмеркавання. Ужо давно ішла гаворка пра тое, што Злучаныя Штаты могуць дапамагчы беларускім медыям і грамадзянскай супольнасці ў забеспячэнні інтэрнэту. Таму што інтэрнэт нестабільны, мы назіраем цэнзуру з боку дзяржавы, а ў выпадку масавых акцыяў, альбо як 9-11 жніўня, мы назіралі поўнае адключэнне інтэрнэту. Такім чынам людзі былі пазбаўленыя магчымасці атрымліваць незалежную інфармацыю, а таксама камунікаваць паміж сабой. І Злучаныя Штаты маглі б дапамагчы беларусам з абсталяваннем, а таксама з тэхналогіямі, якія б маглі вырашыць вось гэтыя інтэрнэт-абмежаванні, а таксама цэнзуру. Сёння, 30 лістапада, Міжнародны дзень аховы інфармацыі. Для сучасных беларусаў пытанне кібербяспекі актуальнае, асабліва для тых, хто нейкім чынам бярэ ўдзел у пратэстах. Што рабіць, калі вас затрымалі, адабралі тэхніку і зламалі паролі? Александр, які адчуў пераслед на сабе, нагадвае простыя правілы. Пажадана мець 2 тэлефоны і 1 пакідаць дома. Не падпісвацца з асабістага акаунту на розныя чаты. Усталяваць праграму двайной аўтэнтыфікацыі. Калі адчуваеце, што набліжаецца затрыманне, выняць сим-картку. Что бы я хотел сказать, это проверять все, что вы можете проверить, в принципе. Удалять с устройств все, что вызывает сомнения. Ну и по большому счету понимать, на что вы подписаны, на какие каналы. Не быть подписанным на какое-то большое количество. То есть, когда мне отдали телефон в руки, я сразу понял, что что-то не так, потому что я соблюдаю какую-то цифровую гигиену и подписан был на количество каналов не больше 10. Паводле Александра, калі яго вызвалілі са свайго тэлефона, ён выдаліў некалькі чужародных праграмаў. Таму, нагадвае ён, перш за ўсё, лічбавая гігіена. Надзея Бельская, Белсат. І на гэтым завяршаецца аб'ектыў. З вамі была Вольга Старасціна. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.